16 гадзіна, час кароткіх навінаў на Белсаце. Мяне завуць Анастасія Русецкая, вітаю. На COVID-19 у Беларусі перахварэлі больш за 500 000 чалавек. Такія лічбы за ўвесь час пандэміі падае Міністэрства аховы здароўя. За апошнія ж сотні, паводле афіцыйнай статыстыкі, 1988 новых інфікаваных, 16 асобаў памерлі. Тым часам стала вядома пра смерць ад COVID-19 у адным з менскіх шпіталяў 3 парадзіх. Інфармацыю пра гэта парталу «Зеркала» пацвердзілі некалькі медыкаў. Усе памерлыя жанчыны маладыя, 27-30 гадоў, ляжалі ў рэанімацыі радзільнага дому. Ува ўсіх быў COVID-19. Хвароба працякала цяжка. Дзяцей, паводле медыкаў, выратавалі. У Міністэрстве аховы здароўя гэтай сітуацыі пакуль не каментуюць. У цяжарных хвароба можа працякаць значна цяжэй і мець сур'ёзныя наступствы. Эфектыўны спосаб прафілактыкі – прышчэпкі. Для вакцынацыі цяжарных жанчын у Беларусі прымяняецца прэпарат Вероцел, ухвалены для выкарыстання ў цяжарных Сусветнай арганізацыяй здароўя. Амаль $2000 вінны кожны беларус. Столькі выйдзе, калі раскласці дзяржаўныя пазыкі на ўсіх грамадзянаў. На 1 кастрычніка вонкавы доўг Беларусі склаў больш за $18 мільярдаў. Міністэрства фінансаў рапартуе, што за апошні месяц вонкавая дзяржаўная пазыка скарацілася на 1,8% ад пачатку года. Аднак у пададзенай статыстыцы улічваюцца толькі пазыкі ўраду і не улічваюцца пазыкі рэгіянальных уладаў і дзяржаўных прадпрыемстваў, якія таксама адносяцца да дзярждаўгоў. Паводле звестак Мінфіну, улады ў кастрычніку вярнулі некаторыя пазыкі Расіі, Кітаю, Міжнароднаму банку рэканструкцыі і развіцця ды Еўразійскаму фонду стабілізацыі і развіцця. Прыцягнулі ж сёлета крэдытаў на суму большую за $1 мільярд. У Беларусі стала рэкордна мала працоўных людзей. Колькасць занятых у эканоміцы самая нізкая за ўсю гісторыю вядзення статыстыкі. Крыху больш за 4 мільёны чалавек. Гэтак за 9 месяцаў сёлета стала на 46,5 тысячаў менш людзей, якія працуюць. Колькасць працоўнага насельніцтва скарачаецца ўжо шмат гадоў запар. За 10 гадоў працаўнікоў у нашай краіне стала менш ужо на 407 тысяч асобаў. Гэта мінус цэлы абласны цэнтр работнікаў. Ці рэальная агульнанацыянальная забастоўка з 1 лістапада? І што трэба зрабіць, каб яна была паспяховай? Гэтае пытанне абмеркавалі падчас супольнай канферэнцыі Павел Латушка, Святлана Тихановская і прадстаўнікі рабочага руху. Всегда режим будет прессовать, он всегда будет наказывать, всегда будут высокие риски. И всегда придется рисковать, идти на использование этого инструмента забастовки. Но для того, чтобы эти риски были оправданными, если хотите, чтобы они привели к результату, а только тогда они будут оправданными, действительно необходимо осуществить базовую подготовку. Тот опыт, который мы вынесли с октября прошлого года, он довольно значимый и весомый. С точки зрения представителей диаспоры мы проделали огромную работу с октября прошлого года, именно направленную на ликвидацию последствий и, скажем так, помощь людям, которые пострадали. Забастовка – это кропотливая работа, и успех ее зависит не от того, что кто-то из политических лидеров или инициатив ее объявит, а от того, какую ответственность вы возьмете на себя. Самыя папулярныя ў Беларусі тэлеграм-каналы «Нехта», «Нехта Лайф» і «Лухта» прызналі экстрэмісцкімі фармаваннямі. Такое рашэнне прыняў не суд, а міліцыянты. На гэтыя тэлеграм-каналы падпісаныя больш за 1,5 мільёна асобаў. У адрозненне ад экстрэмісцкіх матэрыялаў за падпіску на экстрэмісцкае фармаванне прадугледжана крымінальная адказнасць. Адзінагалосным рашэннем каманды «Нехта» ад 29 кастрычніка 2021 году КДБ Беларусі, МУС, ГУБАЗік прызнаныя экстрэмісцкімі фарміраваннямі з усімі вытекаючымі наступствамі. Далей больш мы будзем паведамляць пра іхныя злачынствы усяму свету. Каб пакараць кагосьці паводле закону за фармаванне, у судзе мусяць давесці, што ўдзел у ім быў у мэтах здзяйснення злачынства экстрэмісцкай скіраванасці. Прыгожа разысціся таксама мастацтва. Оперная спявачка Маргарыта Ляўчук з нагоды свайго разжэньвання зладзіла імпрэзу «Антышлюб». Цягам 7 гадоў спявачка была ў шлюбе са сваім прадзюсарам Александрам Чахоўскім. Пара не афішавала свайго саюзу. Нават маці Александра даведалася пра шлюб сына толькі летась. Разышлася пара ўрачыста. Знялі пра свае стасункі фільм ды зладзілі вясёлую вечарыну. Гэта былі крутыя 7 гадоў нашага супольнага жыцця і самая бамбічная вечарынка ў гонар разводу. Задаём новы тренд – антышлюб. Напісала Маргарыта ў сваім інстаграм. Цяпер прыгожая і таленавітая беларуская оперная зорка ізноў вольная. На гэты момант у мяне ўсё. Праз гадзіну распавяду пра галоўныя падзеі ў свеце.
Дня.